5 апреля в Пружанском палацике состоялось музейное мероприятие «Таемницы старожитной Батлейки». В рамках мероприятия зрители узнали о многовековой истории Батлейки и ее возрождении в настоящее время. Впервые в Пружанах представил свою программу современный театр «Дом с марами». Создатель и вдохновитель театра Алексей Кулаков вместе со своей командой подарил волшебство детям и взрослым. Артисты театра знакомят зрителя с волшебным миром традиционной Батлейки, но в осовремененном виде. Теперь в Батлейке есть свет, объемный звук, красивые куклы в современном стиле и много белорусских сказок. И как раньше, из волшебного сундука появляются герои, которые заставляют нас улыбаться. А после представления на душе становится тепло, радостно и обязательно начинаешь мечтать. Я ранее працаваў у тэатры лялек, у дзяржаўным мінскім тэатры лялек, таму мне лялечнае мастацтва было бліжэй за ўсё. Плюс я пісаў казкі як пісьменнік. І мне было цікава, так, як аб'яднаць лялькі, пішу казкі. Батлейка, все зразумела. 2 гады таму прыйшла ідэя менавіта стварыць сваю асабістую батлейку, каб свае каштоўнасці, свае погляды пашыраць на людзей. І калі мы атрымалі шмат водгукаў, удзел у фестывалях, запрашэнняў, у нас не было іншай магчымасці, як не рабіць гэта. Мы выступалі в самых розных гарадах і нават у розных краінах. І мы ўпершыню у Пружанскім палацыку. Гэты граф быў жудасна багаты. Я багаты. Ага, правда, по законе жанру нешчастлівы. Тут зусім запущены выпадак. І прычына яшчэ дзіўная такая. Графу было вечно холодно. Ой. И на улице, и дома, и в гостях, и днем, и ночью, и летом, и зимой. Батлейка – гэта такі традыцыйны беларускі лялечны тэатр, які ўзнік у далёкім 16 стагоддзі на ўзроўні з іншымі еўрапейскімі і ўсходнімі тэатрамі, якія былі папулярныя на той момант. І ён быў рэлігійнага зместу, то бок гэта былі выключна хрысціянскія сюжэты. Але то, што робіць, напрыклад, зараз наша батлейка, гэта не зусім гэта. Мы пішам свае аўтарскія казкі і даносім нейкія свае каштоўнасці. Увогуле батлейку робіць батлейкай сама ейная канструкцыя. Гэта такая невялічкая скрыня, долу якой прарэзаны, і вось па гэтых проразах, па іх траекторыі рухаецца лялька і паказвае разнастайныя сюжэцікі. І таксама цікава сама лялька, таму што яна у нас такая вельмі унікальная, я скажу, у лялечных тэатрах, на жаль, ужо такіх няма. Гэта лялька, якая амаль нерухомая. Вы можете ўбачыць, што гэта не марыянетка, не пальчаткавая лялька, то бок ручкі і ножкі ў яе падвешаны ў такім стане, і варушыцца яны за кошт таго, што я знізу за спецыяльны трымальнік яе проста пракручваю і імітую рухі і размовы. Праграма наша выглядае вельмі, скажем, сучасна, але тым не меней мы берем народныя казкі, распавядаем іх той мовай, якая зразумела і цікава гледачу. Таксама казкі піша Алексей Кулаков, вось мой калега. Ён робіць казкі на падставе нейкіх сваіх духоўных каштоўнасцяў пра абдыманкі, пра любоў да жыцця, да чалавека побач. І яны такія вельмі светлыя, цёплыя і дапамагаюць дарослым людзям згадаць, што яны калісьці былі маленькімі, маленькім дзеткам навучыцца любіць гэты сусвет і бачыць яго прыгожым. «Дом с марами» — это не просто кукольный театр, это место, где оживают мечты, где традиции встречаются с современностью, где каждая сказка становится маленьким чудом, доступным каждому. Вось гэтая вось з'ява, яе трэба захоўваць, трэба перадаваць з пакалення ў пакаленне, таму што гэта сапраўды наша каштоўнасць, якую мы, беларусы, здолелі пранесці скрозь гады і зараз ужо ў такім трошкі адноўленым выглядзе даносіць да людзей.